Вы былі адным з заснавальнікаў і кіраўнікоў першых беларускіх незалежных таварыстваў майстроўня, талака яшчэ ў 80-х. У часы Менск быў цалкам звонку рускамоўным горадам. Чаму вы вырашылі звярнуцца да беларускай культуры? Я думаю, што гэта быў зварот не толькі да беларускай культуры, а ў цэлым да беларускай ідэі, да ідэі адраджэння і самарэалізацыі беларускай нацыі і культурнай, і моўнай, і палітычнай. Я і мае аднадумцы прыйшлі да гэтых ідэяў. Відаць, наспеў час. Нашыя папярэднікі у 70-е гады, тыя, якія не паддаліся саветызацыі, русіфікацыі, якія імкнуліся захоўваць беларускую нацыянальную традыцыю у цяжкіх умовах савецкага камунізму, яны ўсё ж такі рабілі гэта камерна. Яны гуртаваліся ў кулуарныя суполкі і даносілі ідэю праз навуковыя кнігі, праз мастацкую літаратуру, праз мастацкую творчасць. Канцэпцыя публічна не свяціцца, больш за тое дабраслаўляць, калі нехта з іх робіць кар'еру ў камуністычных структурах, з тым, каб паціху адбудоўваць вось гэты патэнцыял нацыянальнай ідэі у савецкім гэтым русіфікаваным кантэксце. А маё пакаленне зрабіла, я думаю, наступны важны тактычны крок, можа і стратэгічны. Мы прыйшлі да высновы, што кулуарнае гуртаванне недастатковае, што трэба ісці да людзей, што трэба ісці да моладзі. Самі мы былі маладымі людзьмі, студэнтамі, людзьмі постстудэнцкага ўзросту. І вось гэтая форма дзейнасці, фальклорны спеўны калектыў. Што супраць яе можна было сказаць? Яны толькі спяваюць народныя песні. Праўда, падчас аднаго з нашых вулічных святкаванняў, здаецца, гукання вясны ў Менску, адна дама з камуністычнага кіраўніцтва сказала: да, конечно, я понимаю фольклор, но почему здесь такой скрытый протест? Яна все правильно прочитала, і прачытвалі гэта і нашыя раўналеткі. У чым палягаў пратэст? Здавалася б, народная традыцыя, камуністычная ўлада народная, это ж вельмі добра, што моладзь гарадская, урбанізаваная, звяртаецца да народнай традыцыі. А штука ў тым, што гэтая беларуская народная традыцыя, яна была загнаная ў адведзеную ёй такую дэкаратыўную нішу, на паказ нейкія фальшывыя псеўданародныя строі, поўнае забыццё тых традыцыяў, якія сапраўды выклікалі пачуццё годнасці, гуртавалі людзей. Напрыклад, беларуская дударская традыцыя. Рэпрэсіі ж былі супраць дудароў у камуністычны час, пры сталіншчыне. А мы усе такія рэчы вышуквалі і аднаўлялі. Вышуквалі і аднаўлялі народныя драмы, якія ў 20-е гады, 1920-е, нашыя вялікія папярэднікі інтэрпрэтавалі такім чынам, што там быў схаваны антыкамуністычны пратэст з падтэкстам. Яны былі. Сам я ў такой драме, цар Максімілян, граў ролю непакорнага сына, такога захраслага ў раскошы і дыктатарстве манарха. Не веру я, не малюся я вашым кумірыцкім багом і залатым статуём. Это быў выклік такі. Мы супраць этой вашай фальшывай ідэалогіі, якая всюды блішчыць, этой псеўданароднай. Так што гэта быў важны пасыл нонканфармістскі. І другі важны пасыл, рэч у тым, што сапраўдная народная беларуская культура, яна зводзілася да нейкага вось гэтага арнаментальнага пейзанства, ёй адводзілася свая канура, а, скажам, на гарадскіх вуліцах дазваляліся толькі масавыя савецкія святкаванні, парады, дэманстрацыі, 1 мая, там, дзень кастрычніцкай рэвалюцыі, а мы ўзялі і вывелі беларускія народныя святы на гарадскія вуліцы. Чаму мы прыйшлі да беларускай нацыянальнай ідэі?
Ну, а да яе немагчыма было не прыйсці. Калі ты задумваешся пра несправядлівасць гэтага ладу, калі ты адчуваеш, што гэта велізарная імперыя савецкая імкнецца ўсіх людзей штампаваць, як на нейкім канвееры, у сэнсе мазгі всіх людзей штампаваць, як на нейкім канвееры, і кожнага, хто вытрыкаецца, жык, как бы касой касець, то ты пачынаеш разумець, што вельмі важны складнік тваёй ідэнтычнасці нацыянальны. І што яшчэ вельмі важна было, мы адкрывалі для сябе схаваную ад нас праўду пра беларускую гісторыю і 20 стагоддзя, калі была створана незалежная дэмакратычная беларуская дзяржава, якую растаптаў бальшавіцкі бот. Ну, это быў 1918 год. Вот літоўцам, латышам, эстонцам пашанцавала, яны адбіліся. Ну, а нам, на вялікі жаль, не. І проста адчувалі, наколькі важна дзяліцца гэтым з нашымі раўналеткамі, са старэйшымі людзьмі, з усім беларускім грамадствам. Мы ж, аказваецца, годны народ. Не горшы за іншыя. Маем права на свабоду, маем права быць сабой, маем права, урэшце рэшт, тады пра гэта ўголас не гаварылі, але мы то ведалі, на сваю незалежную дзяржаву, якая ўжо была ў нашай гісторыі. Вы спыталі пра вонкава-расейскамоўныя беларускія гарады. Вонкава так. Беларуская мова была загнаная на абсалютна непрэстыжнае месца. Ёй было публічна сорамна гаварыць, таму што гэта адразу ідэнтыфікавала чалавека, як ідэнтыфікавала месца чалавека на найніжэйшай прыступцы сацыяльнай лесвіцы. Таму што пасля Другой сусветнай вайны адбывалася метадычна палітыка выціскання беларускай мовы з усіх функцыянальных нішаў. І людзі, беларусы, этнічныя беларусы, беларускамоўныя беларусы, якія прыязджалі з вёскі ў горад, саромеліся банальна гаварыць па-беларуску. Але дастаткова было. І вось гэта вельмі важны досвед той, які мы зазналі, загаварыць па-беларуску годна, публічна, у нейкай статуснай сітуацыі, як людзі раптоўна раскрываліся. У нашай сітуацыі выбар беларускай мовы, выбар беларускай ідэнтычнасці даўно быў пытаннем палітычным. Это выдатна разумелі яшчэ сталінскія апрычнікі, якія, пачынаючы з 1930-х гадоў, распраўляліся метадычна з беларускімі інтэлектуаламі, творцамі, дзеячамі культуры. І так было і ў пазнейшы савецкі час, правда, трохі мякчэй пасля смерці Сталіна. Ну так, на вялікі жаль, ёсць і цяпер. Калі беларуская ідэнтычнасць, беларускамоўнасць служыць дадатковым фактарам для падазронасці, для затрымання цябе міліцыяй. Ёсць жа мноства сведчанняў, асабліва тэндэнцыйнага стаўлення да тых людзей, якія былі схопленыя за палітычныя пратэсты, але пры гэтым, скажам, гаварылі па-беларуску. Значыць, вось гэтая таталітарна-аўтарытарная савецкая, неасавецкая мадэль, яна арганічна не ўспрымае беларускай ідэнтычнасці, таму што яна ўвесь час прадукуе нонканфармізм і нязгоду. Такое пытанне трохі персанальнае. Ваша сям'я належала да партыйнай эліты БССР. Як вашы бацькі ставіліся да вашых памкненняў? Гэта і мой персанальнае вялікае здзіўленне. Мой бацька заходнебеларускі хлопец калісьці з вялікай хутарской сям'і, якому сям'я наказала «ідзі вучыся». Вось ён вывучыўся вельмі старанна, атрымаў добрую эканамічную адукацыю. Ён ніколі не быў не праходзіў камуністычнай ідэалагічнай кар'еры. Ён быў эканамістам, фінансістам, працаваў у банкаўскай сістэме і быў заўважаны камуністычнымі кіраўнікамі і ў гэтай якасці як бы заангажаваны, мабілізаваны ў іхную структуру. Эканамістам ён быў усё сваё жыццё, і я мушу сказаць, што ўсё сваё жыццё ён захоўваў памяць пра той прыватны лапік зямлі, які ў палескіх балотах на сваім гарбе ягоны бацька, ягоны дзед, адпаведна мае дзед і прадзед і ён сам ператваралі ў жывы, як бы ў жывы кавалак. Нешта там выкарчоўвалі, аралі і так далей. І як толькі ўзніклі
першыя ж вокны магчымасці зменаў, то менавіта ён быў у ліку тых, хто так званы гаспадарчы разлік выкарыстоўваў для вяртання рэальна прыватнай эканамічнай ініцыятывы, нейкіх намёкаў на прыватную ўласнасць. Што датычыць яго стаўлення да майго выбару, ён, безумоўна, спачатку вельмі перапалохаўся. Не за сябе, а за мяне, зразумела, таму што хто-хто, а ён выдатна разумеў, чым заканчваюцца такія нонканфармістычныя штучкі. На схіле гадоў быў, то ён дапамагаў, рэцэнзаваў эканамічную праграму Беларускага народнага фронту. Так што ягоны выбар каштоўнасны ўсё ж такі праявіўся. Так, быў такі перыяд, калі ён працаваў на тую ўладу. Але ў цэлым я мушу сказаць, што такога феномену як бы дэмакратычнай ці нацыянальна-дэмакратычнай наменклатуры, нацыянал-камуністаў, якія былі відавочна ў Літве, ці ў Грузіі, ці в Эстоніі, і іх прысутнасць моцна дапамагла транзіцыі, трансфармацыі у пачатку 90-х. У Беларусі ўсё ж такі як з'явы не было. Якія галоўныя правілы дэмакратыі робяць яе справядлівай для людзей? Роўнасць. Я думаю, рэальная роўнасць усіх людзей, незалежна ад іхнага статусу. Чаму важна, каб краіны падтрымлівалі адзін аднаго ў прасоўванні дэмакратыі? Рэч у тым, што ў адной асобна ўзятай краіне бывае так, што дэмакратычныя механізмы выкарыстоўвае недэмакратычны чалавек і робіцца дыктатарам. Так, напрыклад, было ў міжваеннай Нямецчыне і так было ў Беларусі 94-го году. Таму трэба ўзаемная падтрымка, каб такой сітуацыі не дапускаць. Чым дэмакратыя лепш за іншыя формы ўлады, напрыклад, дыктатуры? На гэтую тэму ўжо выказваўся Чэрчыль, які казаў, што дэмакратыя, вядома, кепская, але нічога лепшага чалавецтва не прыдумала. Рэч у тым, што дыктатура бесперспектыўная. Яна ў кароткі прамежак часу для некаторых людзей можа ствараць уражанне самарэалізацыі, але для народу ў цэлым ніколі. Так не бывала, прынамсі, у еўрапейскім рэгіёне. Калі мы хочам самарэалізавацца, калі мы хочам будучыні нармальнай для нашых дзяцей, то яны павінны быць свабоднымі. Як звычайныя людзі могуць уплываць на прыняцце рашэнняў у дэмакратычным грамадстве? У першую чаргу кожная ўлада павінна ўсведамляць, што яна зменная. Як толькі гэтае ўсведамленне ёсць і як толькі яно практычна рэалізуецца, тады грамадства разумее, што яно па праўдзе валадарыць у краіне, а не наменклатурны пласт. Якія былі падзеі і мэты ў вас у 90-х, злучаныя з здабытай незалежнасцю Беларусі? Пачну з таго, што мы, маё пакаленне, наша згуртаванне не баяліся ставіць за мэту незалежнасць Беларусі. А на пераломе 70-х і 80-х гэта было страшэннай крамолай для кагосьці, а хтосьці проста успрымаў гэта як нейкі анекдот і жарт. Незалежная Беларусь, як это так можа быць. Стварэнне абвешчання незалежнасці Беларусі это была наша мэта, мы былі да яе гатовыя. Мы дзеля яе стваралі структуры пэўныя і успрымалі новыя выклікі, найперш як неабходнасць абложнай працы. І это была сапраўды вельмі цяжкая, абложная, але якая ж светлая і перспектыўная праца. Першая палова 90-х гадоў. Адзін з найбольш светлых і удзячных перыядаў у маім жыцці і, думаю, у той гісторыі Беларусі, якую я асабіста заспеў. І ствараў? У тым ліку. Вы сталі адным з заснавальнікаў і лідараў Беларускага народнага фронту. Якія з мэты, заданні ставілі перад сабой гэта арганізацыя і ці былі яны рэалізаваны? Зраблю на такт назад адступленне. Згуртаванне «Талака», створанае ў 85-м годзе, яно ж вельмі хутка размножылася. Аналягаў «Талакі» з'явілася сотні-паўтары у розных структурах, універсітэтах, гарадах і мястэчках Беларусі. Усе мы камунікавалі паміж сабой. І ў 87-м годзе мы ўжо завязалі пачаткі
агульнанацыянальнай сеткі пад умоўнай назвай «Канфедэрацыя беларускіх суполак». Это была першая агульнанацыянальная і некамуністычная структура за ўвесь пасляваенны перыяд. Услед за гэтым ужо было ясна, што трэба пераходзіць да новага этапу, быць гатовымі да палітычнай самарэалізацыі. Таму выспявала ў розных асяродках, і ў нашым асяродку, і ў асяродку трохі старэйшых за нас людзей, таго колішняга паддашку, ідэя палітычнага руху, спачатку палітычнага руху, беларускі народны рух ці беларускі народны фронт. Ведаючы літоўскую мову, я вельмі пільна сачыў за тымі працэсамі вакол стварэння ідэі Саюдзісу. Трэба сказаць, што у нас была талака, а ў Вільні была талка. Это тое самае азначае па-беларуску і па-літоўску добраахвотная супольная праца. Мы з імі пасябравалі, абменьваліся выездамі, падтрымлівалі адны адных і выдатна ведалі, што выспявае у той жа Літве. І як толькі пачаўся Эстонія, Літва, Латвія, працэс фармавання гэтых масавых рухаў, стала зразумела, што і нам трэба пачынаць. Таму я ўдзельнічаў ва ўсіх арганізацыйных захадах для абвешчання аргкамітэту гэтага руху, і мы тут жа паставілі, што называецца, на службу новаму руху структуру нашай канфедэрацыі. Мы зрабілі больш, чым чакалася. Мы дамагліся незалежнасці Беларусі і, спадзяюся, зрабілі яе амаль незваротнай. Чаму амаль? Таму што, на вялікі жаль, настаў 94-й год, калі таленавіта, думаю, у вялікай ступені маскоўскімі тэхнолагамі, камуністычнымі рэваншыстамі было скарыстана расчараванне беларускага грамадства тым, што змены быццам бы пачаліся, але па правдзе рэальных рэформаў не было. Шокавай тэрапіі не адбылося эканамічнай, таму што шок быў, а тэрапіі не было. Людзям так і не далі рэальных магчымасцяў для эканамічнай самарэалізацыі. Это крайне важнае адрозненне паміж Беларуссю тагачаснай і, скажам, Польшчай, альбо Эстоніяй ці Чэхіяй, дзе якраз магчымасці перацекчы ў прыватны сектар даваліся, і людзі імі скарысталіся. А ў нас, на жаль, камуністычная номенклатура, якая ўсё роўна складала яшчэ большасць у парламенце, яна скарыстала для самапрыватызацыі, для ператварэння ўлады ва ўласнасць, і пры гэтым не дапускаючы ніякага рэальнага дэмакратычнага зруху ў эканоміцы. Значит, толькі што ўдалося дамагчыся, то вялікімі намаганнямі. І скажу, што наша адставанне ў дэмакратычных рэформаў, яно наўпрост вынікала з аслабленага ў параўнанні з іншымі народамі нацыянальнага пачуцця. Калі б была нацыянальная кансалідацыя большая і разуменне, дзеля чаго мы ахвяруемся, мы б пераадолелі гэты крызіс лягчэй. Як вы ацэньваеце цяпер першую палову 90-х, якія ў дзяржаўных СМІ ўяўляюцца як перыядам вострага крызісу і сацыяльнага распаду? Я больш скажу, мне даводзілася аналізаваць падручнікі гісторыі афіцыйныя апошніх гадоў. Там увогуле перыяду пачатку 90-х няма. В сэнсе расцярушаны нейкія згадкі ў іншых параграфах, але гэта ж умець трэба, это так дадумацца трэба, што той перыяд, калі з'явілася, была абвешчаная і збудавала падваліны дзяржаўнасці, заканадаўчыя, міжнародныя, Рэспубліка Беларусь, як это можна вот так забыцца? Ага, гісторыя пачынаецца, лёгка нагадаць, з 1994 года. А далей быў нейкі развал, разброд, там жах, што, крызіс. Не, на маю думку, это быў адзін з найбольш перспектыўных і, нягледзячы на ўсе праблемы і беды, з перспектывай разняволення перыядаў нашай найноўшай гісторыі. Добра, дзякуй.